Гвардии старший лейтенант Пантелей Лактионов у складзе 239-го гвардейскага стралковага полка удзельнічаў у вызваленні Брэста. Кулямётная рота, якую ён камандаваў, фарсировала заходні буг і захапіла варожы плацдарм. У баі Лактионова паранілі, але ён трымаў абарону. Незадоўга да прыходу падмацавання быў забіты. Яму было 22 гады. Сёння ў Брэсце імёны герояў Вялікай Айчыннай вайны прысвоены 48 вуліцам. Ёсць і вуліца Лактионова. Размешчаны на ёй вучэбна-педагагічны комплекс яслі-сад пачатковая школа нумар 6 выступіў з ініцыятывай увекавечыць імя героя і ў мемарыяльнай дошцы. Я хочу сказать, что эта инициатива у нас появилась в прошлом году, когда на районную научно-исследовательскую конференцию «Я исследователь» была представлена работа ученицы 3 класса Даны Швайко, в которой был исследован подвиг и боевой путь героя Советского Союза, гвардии старшего лейтенанта Лактионова. В принципе, ребята сами, узнав возраст этого молодого человека, насколько он был молодым и какой подвиг им был совершен, были впечатлены, поражены и, в принципе, инициировали совместно с классным руководителем открытие мемориальной доски на здании школы. Ва ўрачыстым мітынгу ўзялі ўдзел прадстаўнікі органаў улады, калектыў вучэбна-педагагічнага комплексу і, канешне, ветэраны. Адкрыццё дошкі – добрая нагода яшчэ раз падзякаваць ім усім за здабытую ў цяжкіх баях перамогу. І вось ён, урачысты момант. Мемарыяльная дошка выканана з кампазітнага матэрыялу. У фінансаванні яе адкрыцця прынялі ўдзел калектыў вучэбна-педагагічнага комплексу бацькі арганізацыі Брэста. Выканаў дошку брэсцкі скульптар Алексей Паўлючук. Сімвалічна, што яна будзе знаходзіцца менавіта на будынку установы адукацыі. У гэтым важны выхаваўчы момант, лічаць гарадскія ўлады. Конечно, на этом примере легче проводить воспитательную работу, военно-патриотическую работу строить. За мемориальной доской надо будет ухаживать, надо будет поддерживать здесь порядок. Это будет делаться руками наших учащихся. Это все, естественно, будет проходить через их души и сердце. Вучэбна-педагагічны комплекс правёў вялікую даследчую работу. Пра баявы шлях Лактионова сёння ведае кожны вучань установы. Наладжана сувязь з роднымі героя. 22 чэрвеня сад-школа чакае ў госці дэлегацыю з украінскага Запорожжа, малой радзімы героя Савецкага Саюза Пантелея Лактионова. Людмила Салдзіна, Юрий Плінта, телерадиокомпания «Брест».